Гады, як старонкі кнігі гісторыі, і кожны мае сваю назву і сэнс. 2026 год прысвечаны не проста падзеі, а той, хто дае жыццё. Гэта жанчына. Жанчына-маці, жанчына-працаўніца. Антуан де Сент-Экзюпері назваў зямлю планетай людзей, а я хачу назваць яе планетай жанчын. Калі нам вельмі балюча, з самай глыбіні душы вырываецца «мама» і адразу становіцца лягчэй. Так было ў дзяцінстве. Так будзе заўсёды. Бо маці – пачатак усіх пачаткаў, апора і надзея. Пакуль жывая маці, мы – дзеці, якога б узросту не былі. Быць мамай – гэта самае смелае і бескарыслівае рашэнне. Мы заўсёды будзем у даўгу перад матулямі, але падзякаваць можна па-простаму. Кубачкам кавы, прыгатаваным для яе, ласкавым словам, імкненнем стаць добрым чалавекам, якім бы яна ганарылася. Два сонцы ёсць. Адно нам свеціць з неба. Другое – мама, грэе на зямлі. Часта другой мамай становіцца першая настаўніца. Для мяне гэта Ольга Михайловна Вераблёва. Для ўсіх яна была толькі першай настаўніцай. Для мяне ж цэлым сусветам. Яна не замяніла маму з яе казкамі на ноч, ласкавымі рукамі, але адчыніла дзверы ў краіну ведаў, узяла маю руку і ўпэўнена павяла за сабой. Яна вучыла нас быць уважлівымі да ўсяго жывога, любіць людзей, звяроў, птушак, заўсёды працягваць руку дапамогі. Яна гаварыла: «Не бойцеся рабіць памылкі. Я хачу сказаць дзякуй і пакланіцца ўсім жанчынам зямлі». Гэта справядліва, што 2026 год аб'яўлены годам беларускай жанчыны. Будучыня краіны закладваецца сёння, і яна ў руках жанчыны. Беларуская жанчына, як свечка ў цемры, свеціць іншым, а сама часам згарае, але яна не згасне ніколі, бо гэта святло ў яе крыві, у яе малітвах, у яе бясконцай вынослівай пяшчоце.